Беларуская мова з ліхтарыкам. Мой беларускі дом. Добры дзень, сябры! Мяне завуць Данік. А гэта мая хата. Тут ёсць вокны, дзверы, дах, комін, сцены, прыступкі і падмурак. Дзе схаваўся коцік? Вось ён, коцік на прыступках. А дзе сядзіць птушка? Вось яна, птушка на коміне. Дзе сядзіць матылёк? Знайшлі? Матылёк на даху. А зараз прачытай новыя словы. Націсні на паўзу. Малайчына. Знайдзі. Дзе вокны? Вось яны. Дзе дзверы? Вось яны. Дзе дах? Вось ён. Дзе комін? Вось ён. Дзе прыступкі? Вось яны. Дзе сцены? Сцены тут. А дзе ж падмурак? Вось падмурак. Давай пачытаем. Вось мая хата. Яна не вельмі вялікая, але прыгожая, светлая і утульная. Тут толькі адзін паверх, але пад дахам ёсць вялікае гарышча. Дом зроблены з цэглы і стаіць на моцным падмурку. Вокны ў хаце вялікія, таму сонейка асвятляе ўсе пакоі. Я вельмі люблю вяртацца дадому, бо тут мая сям'я, мама, тата і малодшая сястрычка. А коцік Цімка заўсёды чакае мяне на прыступках. А зараз пачытай самастойна. Націсні на паўзу. Націсні на паўзу яшчэ раз. Вельмі добра. А як называюцца пакоі? Гэта вітальня. Тут мы вітаем гасцей. Тут гасцёўня. У гасцёўні мы збіраемся ўсёй сям'ёй і адпачываем. Гэта спальня. Тут адпачываюць мама і тата. Гэта дзіцячы пакой. Тут спім і гуляем мы з сястрычкай. Гэта кухня. У кухні мы гатуем ежу. Гэта ванны пакой. Тут мы мыемся. А гэта гарышча. Тут ляжаць старыя рэчы. Як называецца гэтае памяшканне? Гэта кухня. А што знаходзіцца тут? Тут гасцёўня. Як называецца гэты пакой? Гэта спальня. А што гэта? Гэта ванны пакой. Як называецца гэты пакой? Дзіцячы пакой. А што знаходзіцца пад дахам?
тут гарышча. Намалюй свой дом. Які ён? Колькі ў ім паверхаў? Ён вялікі ці маленькі? Раскажы, хто жыве з табой у хаце? Малайчына! Беларуская мова з ліхтарыкам.